Вітаю, шановне гаспадарства. У эфіры кароткі выпуск навінаў. Для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Палітвязень Юрый Зянковіч, асуджаны за нібыта спробу захопу ўлады, папрасіў Лукашэнку аб памілаванні. Заяву ён зрабіў у эфіры тэлеканалу «Беларусь-1». Як грамадзянін ЗША, Зянковіч звярнуўся таксама да кандыдатаў на пасаду прэзідэнта краіны Камалы Гэрыс і Дональда Трампа з просьбаю паспрыяць ягонаму хутчэйшаму вяртанню ў Злучаныя Штаты. Часовы павераны ў справах ЗША ў Беларусі Пітер Кауфман асудзіў прапагандысцкі фільм. У сюжэце Зянковіч расказаў пра нібыта рыхтаваную ў 2021 годзе змову з мэтай забіць Аляксандра Лукашэнку і ўчыніць вайсковы пераварот. Нагадаю, паводле так званай справы аб дзяржаўным перавароце Юрыя Зянковіча пакаралі 11 гадамі зняволення. Судзілі яго разам з Александром Фядутам, Рыгорам Кастусёвым, Дзянісам Краўчуком і Вольгаю Голубовіч. Лукашенко запатрабаваў перастаць, цытата, кланяцца імпартнаму яблыку. Гэткай заявай ён пачаў сваю паездку ў фермерскую гаспадарку «Спартан Агра» ў Маладзечынскім раёне. Гэтае прадпрыемства вырошчвае яблыкі ды іншую сельгаспрадукцыю. Беларусь мусіць забяспечваць сябе яблыкамі самастойна, заявіў Лукашенко і зазначыў, што для гэтага неабходныя сховішчы, а таксама паставіў задачу прадаваць яблыкі на экспарт. Нагадаю, у Беларусі яблыкі трапілі пад імпартнае эмбарга, адказ на заходнія санкцыі, аднак у садовы сезон для іх робяць выключэнне. Вайскоўцаў аднаго з танкавых падраздзяленняў Узброеных сілаў Беларусі скіравалі на навучанне ў Расію. Як паведамілі ў беларускім міністэрстве абароны, вайскоўцы цягам месяца пройдуць інтэнсіўнае рыхтаванне ў навучальна-баявым цэнтры на палігоне Муліна. У нашых калегаў мы будзем пераймаць досвед вядзення баявых дзеянняў. Гэта агнявое рыхтаванне, тактычнае рыхтаванне, кіраванне ў складаных умовах мясцовасці. З улікам таго, што адбываецца ў свеце і асабліва вакол Беларусі, рыхтаванне з непасрэднымі ўдзельнікамі спецыяльнай ваеннай аперацыі вельмі актуальнае для нашых падраздзяленняў. Урзуля фон дэр Ляйен з візітам у Кіеве. Старшыня Еўракамісіі наведвае ўкраіну на фоне набліжэння ацяпляльнага сезону і расійскіх удараў па энергетычнай інфраструктуры ўкраіны. Урзуля фон дэр Ляйен сустрэнецца з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зяленскім. Сярод іншага, лідары маюць абмеркаваць еўрапейскае падтрыманне ўкраіны, ад рыхтавання зімы да абароны, а таксама ўваход у еўразвяз і прагрэс у атрыманні крэдытаў вялікай сямёркі. З пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі Урзуля фон дэр Ляйен наведвае ўкраіну 8-мы раз. Ізраіль нанёс масаваны удар па аб'ектах Хізбулы ў Ліване. Атака пачалася напярэдадні падчас выступу лідара групоўкі Хасана Насралы, дзе ён абвінаваціў Ізраіль у атаках з дапамогай замінаваных пейджераў ды рацыяў і прыгразіў адказам. У сваю чаргу армія абароны Ізраілю заявіла, што імкнецца знішчыць тэрарыстычны патэнцыял ды інфраструктуру Хізбулы. Паводле інфармацыі Цагалю, у выніку авіяудараў палівання знішчаныя больш за 100 ракетных установак Хізбулы, што былі гатовыя выпусціць па Ізраілі каля 1000 ракетаў. Акрамя таго, як сцвярджае ізраільская армія, былі атакаваныя склады са зброяй і боепрыпасамі групоўкі. Міністр абароны Ізраілю Юаў Галан заявіў, што вайсковыя дзеянні Ізраілю супраць Хізбулы працягнуцца. Міністэрства адукацыі вызначыла прадметы і даты школьных экзаменаў. Гэтак выпускнікі 9-х класаў будуць здаваць 4 іспыты. У беларускай і расейскай мовах трэба будзе напісаць пераказы, у матэматыцы кантрольную, а ў гісторыі Беларусі будзе вусны экзамен. Іспыты пройдуць з 2 да 13 чэрвеня 2025 года. Выпускнікі 11-х класаў будуць здаваць, як і сёлета, 2 цэнтралізаваныя экзамены. Адзін прадмет на выбар 26 траўня, а таксама беларускую або расейскую мову 29 траўня. Павялічыць колькасць тэлевізійнай рэкламы на беларускай мове. Электронную петыцыю з такой просьбай беларусы скіравалі ў Міністэрства інфармацыі. На думку аўтараў звароту, гэта паспрыяла папулярызацыі роднай мовы. У адказе, апублікаваным на сайце petitions.by, чыноўнікі нагадалі, што мовамі медыяў ёсць беларуская і расейская. Рэдакцыі ж маюць права самастойна вызначаць мову эфіру і рэкламы з улікам канцэпцыі трансляцыі і упадабанняў аўдыторыі. У адказе таксама зазначылі, што кантралюе рэкламную дзейнасць, у тым ліку ў СМІ, Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. У Лідзе сабаку, якому пацукі пагрызлі заднія лапы, уратавалі з дапамогай біянічных пратэзаў. Першую ў Беларусі аперацыю зрабіў лідскі ветэрынар Павел Жульпа. Грошы на пратэзы збіралі валанцёры і неабыякавыя беларусы.
Цяпер Патрык першы ў нашай краіне сабака, што перасоўваецца на 2 тытанавых лапах. Гаспадара Патрык пакуль не мае, калі новы дом да канца месяца не знойдзецца, яго скіруюць на платнае ператрыманне ў Менскую вобласць. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць, калі для вас гэта бяспечна. Вынікі дня глядзіце ў аб'ектыве. Я ж Анастасія Русецкая з вамі на гэтым развітваюся. До сустрэчы.